Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце, і я, яго вядоўца Наста Печанькова. За веру і вернасць у 70-й дзень народзінаў Лукашэнку ўзнагародзілі ажно 2 ордэнамі. Адзін з іх дыктатар атрымаў ад Пуціна, другі ад патрыярха Кірыла. Падарункам прэзідэнта Расіі стаў ордэн святога апостола Андрэя Першазваннага, найвышэйшая ўзнагарода РФ. Да яе прадстаўляюць дзяржаўных і грамадскіх дзеячаў, як грамадзянаў Расіі, так і замежнікаў. Сярод раней узнагароджаных пісьменнік Александр Солженіцын, былы міністр абароны Сергей Шайгу, епіскап РПЦ, патрыярх Кірыл ды іншыя. Лукашэнку ўзнагароду далі за, цытата, выдатныя заслугі ў развіцці двухбаковых адносінаў, а таксама асабісты ўклад у стварэнне і эфектыўную дзейнасць саюзнай дзяржавы. Шчыра шаную нашыя добрыя таварыскія адносіны, якія ў поўнай меры прайшлі правяранне часам і, вядома, упэўнены, што супольнымі намаганнямі мы будзем і далей рабіць усё магчымае для нарошчвання плённай расейска-беларускай супрацы. На ўздагон узнагародзе Пуціна Лукашенко атрымаў ордэн першай ступені дабравернага князя Данііла Маскоўскага ад патрыярха Кірыла. Такім чынам епіскап выказаў удзячнасць дыктатару за ўнёсак у развіццё царкоўна-дзяржаўных адносінаў. Дэмакратычныя сілы заклікалі заходнія краіны не прызнаваць выбараў, што пройдуць у Беларусі ў пачатку 2025 года. На думку кіраўніка НАУ Паўла Латушкі, цяпер у нашай краіне адсутнічаюць умовы для правядзення незалежнай кампаніі. Сваю пазіцыю наконт прэзідэнцкіх выбараў палітык агучыў падчас сустрэчы сталай прадстаўніцы Нямеччыны пры АБСЕ Сюзанны Шуц. Так Латушка адзначыў, што рэжым Лукашэнкі працягвае масавыя рэпрэсіі ў дачыненні беларускага народу. У турмах застаюцца больш за 1000 палітычных вязняў, у тым ліку былыя кандыдаты ў прэзідэнты. Таксама рэжым зліквідаваў 11 палітычных партыяў, незалежныя медыя і больш за 1700 недзяржаўных аб'яднанняў. І пры такіх умовах незалежныя і вольныя выбары, на думку кіраўніка НАУ, немагчымыя. Адзначаецца, што амбасадарка Нямеччыны пагадзілася з выказанай пазіцыяй. Таксама Латушка заявіў, што дэмакратычныя сілы цяпер выпрацоўваюць агульную стратэгію ў дачыненні хуткіх выбараў і зробяць усё ад іх залежнае, каб выкарыстаць гэтую падзею для максімальнага ціску на дыктатарскі рэжым. Марыя Калеснікава моцна схуднела за кратамі. Паводле ейнай сястры Тацяны Хоміч вага палітзняволенай 45 кілаграмаў. І гэта пры росце 175 сантыметраў. Раней выданню «Новы час» стала вядома пра здзекі з Калеснікавай ды іншых палітзняволеных, якія адбываюць турэмны тэрмін у жаночай калоніі Гомля. Спадарыню Марыю абмяжоўваюць у атрыманні медычнай дапамогі. Да яе доўга не пускаюць медыкаў, а калі кудысьці вядуць, то, цытата, перакрываюць усю турму, нібыта пры вайсковым становішчы. Таксама зняволеныя амаль год не перадаюць лістоў. Больш за тое іх рвуць на вачах актывісткі. У больніцы ў Жыткавічах памерла немаўля, паведамляе партал «Онлайнер». Дзяўчынцы быў усяго 1 месяц. Ейная маці падала заяву ў следчы камітэт. Трагічныя падзеі развіваліся хутка. Дзяўчынку днём даставілі ў раённую больніцу з тэмпературай 38 градусаў. Маці казала, што гарачка пачалася пасля візіту ў паліклініку. Удома фельчар збіў тэмпературу і рэкамендаваў ехаць у больніцу. Там дзяўчынцы давалі лекі для паніжэння тэмпературы і ад алергіі. Пазней дактары склікалі кансіліум. Уначы дзіця забралі ў рэанімацыю, а раніцай паведамілі маці, што дзяўчынка памерла. Меркаваная прычына смерці – вірусная інфекцыя. Беларускі плывец Ігар Бокі здабыў залаты медаль паралімпійскіх гульняў у Парыжы. Ён перамог у заплыве на 100 метраў батэрфляем. 30-гадовы Ігар Бокі – падпісант ліста спартоўцаў у падтрыманні Лукашэнкі. Ён прымае ўдзел у сваёй 4-й паралімпіядзе, цягам якіх здабыў ужо 17 залатых медалёў. Бокі выступае ў катэгорыі С-13 сярод спартоўцаў з кепскім зрокам. Агулам у Парыжы ў нейтральным статусе прымуць удзел 8 беларускіх паралімпійцаў. Яны прадстаўлены ў 2 відах праграмы – плаванні і лёгкай атлетыцы. Закрыць дзверы і пры магчымасці не пакідаць памяшканняў. З гэткім заклікам да жыхароў звярнуліся ўлады Сумаў на паўночным усходзе ўкраіны. Перасцярогі выкліканыя расійскім ударам па цывільнай інфраструктуры гораду. Пад удар трапіла прадпрыемства, што вырабляе упакоўкі для дзіцячага харчавання, соку, побытавай хіміі. Загінула жанчына, яшчэ 9 асобаў пацярпелі. Працягваецца ліквідацыя наступстваў атакі. Сумы месяца паблізу з Курскай вобласцю Расіі, у якой цягам некалькі апошніх тыдняў ЗСУ здзяйсняюць вайсковую аперацыю. Кіеў з новага году спыніць транзіт нафты і газу з Расіі ў краіны Еўразвязу. Гэтую заяву зрабіў дарадца кіраўніка Офісу прэзідэнта Украіны Міхайла Падаляк.
Таким чынам, без нафты, што пастаўлялася праз нафтаправод «Дружба», застануцца Угоршчына, Словаччына і Чэхія. У гэтай ж краіны, а ў додатак у Аўстрыі не будуць пампаваць расійскі газ. Транзіт карысных выкапняў з Расіі праз тэрыторыю краіны ажыццяўляўся, нягледзячы на вайну, што выбухнула ў лютым 2022 года. Еўракамісія пераконвае кіраўніцтва Сербіі не высылаць з краіны беларускага рэжысёра і журналіста Андрэя Гнёта. Пра гэта ў адмысловым лісце да Святланы Ціханаўскай паведаміла кіраўніца Еўракамісіі Урзуля фон дер Ляйен. Акрамя таго, Еўракамісія перасцерагла ўрад Сербіі, што справа супраць Гнёта ёсць палітычна матываванай, а ў выпадку дэпартацыі на радзіму яго чакае пераслед. Андрэй Гнёт – сузаснавальнік свабоднага аб'яднання спартоўцаў СОС-БЮАЙ. Яго арыштавалі ў Белградзе паводле запыту Інтэрполу летась у кастрычніку. Рэжым Лукашэнкі абвясціў Гнёта ў вышук праз крымінальную справу за няплату падаткаў. Больш за паўгода рэжысёр правёў за кратамі, пасля чаго яго перавялі пад хатні арышт. Ён чакае выніку разгляду справы аб экстрадыцыі ў Беларусь. Пастанова мусіць быць прынятая цягам месяцу. Блокпасты ў Ваўкавыскім раёне і Ваўкавыску на захадзе Беларусі. Жыхары гэтых мясцінаў могуць стаць сведкамі перасоўвання армейскай тэхнікі, паведамляе мясцовы вайсковы камісарыят. Там удакладнілі, што перасоўванне ажыццяўляецца ў межах вучэнняў. Гэтымі ж днямі на паўднёвым усходзе нашай краіны у Гомельскай вобласці праходзіць вучэнне тэрытарыяльнай абароны. Туды таксама перадыслакавалі жывую сілу і вайсковую тэхніку. Беларускім вучням хочуць забараніць карыстацца тэлефонамі падчас перамены. Пра гэта заявіла прадстаўніца Міністэрства адукацыі краіны Ірына Каржова. Чыноўніца адзначыла, што ўвесці такую захаду просяць бацькі вучняў. Маўляў, дзеці не адымаюць вачэй ад смартфонаў на перапынках, а мусяць адпачываць, рухацца і камунікаваць адно з адным. Пры гэтым Каржова не выключае выкарыстанне тэлефонаў падчас заняткаў, напрыклад, пры вывучэнні інфармацыі з падручнікаў, якія маюць QR-коды. З 2022 года ў беларускіх установах адукацыі дзейнічае адзіны школьны стандарт датычных гаджетаў. Гэтак вучні мусяць ставіць смартфоны на бязгучны рэжым. Падчас занятку тэлефоны мусяць заставацца ў спецыяльнай скрыні, а карыстацца імі магчыма толькі з дазволу настаўніка. Абмежаваныя званкі патэлефанаваць бацькам ды іншым сваякам магчыма толькі на пераменах і ў выпадку неадкладнай неабходнасці. А калі дзіця парушыць правіла карыстання гаджетам, смартфон могуць канфіскаваць да прыходу бацькоў у школу. На Японію абрынуўся магутны тайфун Шаншань. Беларуская амбасада ў Токіа заклікае нашых суайчыннікаў, якія цяпер у Японіі, заставацца ў бяспецы і выконваць захады, прызначаныя японскім кіраўніцтвам. Стыхія абрынулася на паўднёва-заходняе ўзбярэжжа Японіі ў пятніцу. Тайфун прынёс з сабой залевы, што прывяло да моцнай паводкі ды апоўзняў. У выніку загінулі сама меней 4 асобы, яшчэ каля 100 атрымалі раненні. Прынамсі 237 тысяч дамоў засталіся без электрычнасці. На поўдні краіны парушаная праца прадпрыемстваў і рух транспарту. Там зачынілі аўтамагістралі, ды адмянілі каля 700 рэйсаў Japan Airlines. У выпадку экстрэннай сітуацыі ўрад краіны заклікае звяртацца па дапамогу на нумар, які вы бачыце на экранах. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя навіны дня глядзіце ў аб'ектыве. Усяго вам добрага і беражыце сябе.